Колькі разоў Кітай адзначаюць Новы год? Адказ 2 разы. Першы Новы год гэта Новы год паводле грыгорыянскага календара, то бок Новы год 1 студзеня, а другі Новы год гэта Новы год паводле месячнага календара, вядомы яшчэ як кітайскі Новы год або свята вясны, чхуньце. Дата кітайскага Новага года рухомая. Прыпадае на дыяпазон паміж 21 студзеня і 20 лютага. У гэтым годзе будзе 17 лютага. Гэтая дата вызначаецца паводле месячнага календара, да якога перыядычна для балансавання устаўляюцца дадатковыя дні. У Кітаі Новы год паводле месячнага календара мае значна большае значэнне, чым Новы год 1 студзеня. Гэта найбольш урачыстае свята ў цэлым годзе. На гэтае свята да хаты з'язджаюцца ўсе сямейнікі з розных куткоў краіны ці нават свету, каб усяго толькі паспець на навагодні стол і сустрэць Новы год разам усёю сям'ёю. У людзей ёсць 7-днёвыя канікулы, на якія зачыняюцца амаль усе крамы і супермаркеты, бо працоўнікі з'язджаюць дадому на свята, няма каму працаваць. У параўнанні з ім, Новы год 1 студзеня гэта толькі сімвалічны пераход у Новы год у календары і 3 выхадныя дні. Таму не забудзьцеся на запасе неабходных рэчаў на гэты перыяд.